Вялікі ў гісторыі Брытаніі чалавек. Наступнай раніцай мне патэлефанаваў Васіль Быкаў. Мы працавалі са Святланай Ціханаўскай з 1 ліпеня. Вітаю ў тэлебудцы. Сёння я паразмаўляю з чалавекам, які мае каласальны досвед у палітыцы. 30 год таму ён працаваў разам з Сахаравым і Быкавым, стаяў ля вытокаў незалежнасці Беларусі, а цяпер выпрацоўвае план перамогі ў камандзе Святланы Ціханаўскай разам з новай генерацыяй палітыкаў і актывістаў. Падавалася б, пры чым тут рок-н-рол? Чуў пра ваше музычнае мінулае, таму прапанаваў паразмаўляць менавіта ў такіх спрыяльных абставінах. Гэта цікава, прыемна. Як вам тут у гэтым месцы? Проста супер. Я тут ніколі не быў, але абавязкова сюды яшчэ прыйду. Ці сапраўды можна назваць, што рок-н-рол гэта ваше мінулае? Мінулае, але ўсё роўна яго люблю. І на сцэне не выступаю, але часам бяру гітару, для сяброў спяваю. Ну, хіба бываюць былыя рок-н-рольшчыкі, ў прынцыпе? Не бываюць, таму што я і гэту музыку люблю, шукаю і слухаю да гэтай пары і старую, і новую. І ўсё роўна гэта некая прыкмета майго жыцця. Без гэтага я не магу. Але вельмі мала нейкіх фактаў я знайшоў у адкрытым доступе пра гэтую вашу музычную частку жыцця. Можаце распавесці, калі гэта было, як гэта было, з кім гэта было? Ну, справа ў тым, што я не быў такім музыкам, пра якога гаварылі. Гэта ўсё ж для душы, для таго, што мне падабалася. І пачалося гэта яшчэ ў 9 класе школы, калі мне бацькі купілі гітару. Пасля мяне запрасілі ў такі гурт са школьнікамі. Ну, ён быў вельмі слабы, яшчэ мы не вельмі ўмелі іграць, але гэта была добрая школа. Там на мясцовым прадпрыемстве у Койданаве міжкалгасная будаўнічая арганізацыя. А была назва гурта? Якая назва, там мы толькі штосьці спрабавалі рабіць. Пасля я паступіў на факультэт радыёфізікі і электронікі ў БДУ. І вось там адразу мы знайшліся два чалавекі з адной групы. Саша Малажавы быў музыкам, і мы стварылі калектыў. Запрасілі туды яшчэ аднаго нашага хлопца, які ніколі не іграў на барабанах, але добра пляскаў па каленях, калі слухаў Pink Floyd, напрыклад, ці яшчэ штосьці. І мы на факультэце ўжо пачалі. А там назва была? Ва ўсіх маіх гуртах, дзе іграў, фактычна, там спрабавалі нейкую назву даць, і такую, не прыжывалася нічого, мы проста ігралі, да і ўсё. А які былі назвы, які не прыжываліся? Ну, напрыклад, мы з кансерваторскімі хлопцамі стварылі 3 склад, і Коля прапанаваў такую назву «Фарватер». Ну, але неяк гэта было так, быццам бы зваліся, але мы вялікай увагі на гэта не надавалі. А што выконвалі? Што гэта былі? Каверы? Ну, зразумела, гэта былі каверы сваіх песень, тады яшчэ ніхто з нас не пісаў, і ўрэшце сваю першую песню напісаў, мусіць, у 97-м годзе, калі ўжо даўно кінуў гэта ўсё. Неяк быў настрой, я на вершы Караткевіча там напісаў 3 песні. А да гэтага, зразумела, каверы, прычым на ангельскай мове, і розныя былі там і Deep Purple, і American Woman, там The Guess Who ёсць такі гурт, ну, вось такого кшталту, Creedence, вось у такім плане. Перакрыжоўваліся вы з нейкімі музыкамі, які, магчыма, тады яшчэ не былі славутымі, але сталі вядомымі? Ну, наогул мы ўсе, канешне, сачылі за тымі, хто іграў у песнярах. Гэта была сапраўдная музыка. Мне вельмі падабалася гурт Бонда, напрыклад. У той час ўжо з'явіліся такія больш-менш цікавыя гурты. Там 7 Герц быў такі цікавы гурт.
Але кар'еру музычную вы так і не зрабілі. На чым усё скончылася? Ну, скончылася ўсё на тым, што я ўсё ж выбраў прафесію інжынера, электроншчыка. Вось, я разумеў, што у мяне не было ніколі ніякай музыкальнай адукацыі. І я разумеў, што у параўнанні з гэтымі хлопцамі з кансерваторыі мне шмат чаго не хапае, хутчэй за ўсё мне не хопіць, таму што ў мяне проста псіхатып іншы. У 87 годзе мы ўжо пачалі жаніцца ўсе і з'явіліся іншыя клопаты, і таму вось тады я ўжо кінуў музыку, у сэнсе перастаў выступаць у нейкіх гуртах. Фізік, так, перамог лірыка, так? Я не думаю, што перамог. Наадварот, я памятаю гэту савецкую дыскусію калісьці ж там паміж фізікамі і лірыкамі ніколі не разумеў, таму што у мяне было шмат фізікаў, якія былі выдатнымі лірыкамі знаёмых. Вось гэты час, так, вы працуеце інжынерам, музыка-аматар, з'явілася сям'я. Якім чынам так атрымалася, што вас там літаральна праз 2 гады занесла ў Верховны Савет Савецкага Саюза і вы сталі народным дэпутатам? Это быў дзіўны крок для мяне спачатку. У 1989 годзе былі аб'яўленыя выбары і адразу выбары ў Верховны Савет Савецкага Саюза. І раптам сказалі, вось трэба, каб працоўны калектыў вылучаў кагосьці. І да мяне прыйшлі сябры з майго аддзелу і кажуць, давай, вось сёння будзе сход, давай мы цябе будзем вылучаць. Я говорю, што, смеецеся, хто я такі? Я наогул гэта нічого не ўмею, тут не разумею, хаця у нас быў ужо палітклуб, такі нефармальны, мы там збіраліся, абмяркоўвалі, мяне гэта ўжо цікавіла. Я разумеў, што трэба штосьці мяняць, але яшчэ не вельмі добра. Но яны сказалі, давай хоць паспрабуем. Паспрабавалі, стварылі вельмі моцную каманду энтузіастаў і ўрэшце перамаглі. Калі адбыліся выбары, наступнай раніцай мне патэлефанаваў Васіль Быкаў і сказаў, што ён мяне віншуе, ён сачыў за маёй кампаніяй. Для мяне гэта было як гром з неба. А вы не былі знаёмы? Не. Гэта было для мяне проста штосьці такое. І затэлефанаваў да мяне памочнік Ельцына і сказаў, што ён чуў пра маю кампанію, таму што я выступаў за шматпартыйнасць тады. І ва ўсёй Беларусі было 2 чалавекі толькі, якія балатаваліся і адкрыта казалі пра тое, што трэба шматпартыйнасць. Я яшчэ адзін дэпутат пасля абраны Фаменка з Магілёва. І ўсё. І ён запрасіў на сустрэчу з Ельцыным. Але ў мяне толькі нарадзіўся сын. Ось 10 траўня, і я проста не мог паехаць, выбачыўся, і пасля ўжо сустрэліся з Ельцыным пазней. А ў чым паспяховасць была гэтай вашай кампаніі? Паспяховасць была такая, што ніхто тады ў сапраўдных выбарах ніколі не ўдзельнічаў. Ні мы, ні ўлада. І мы проста, не ведаючы нічога, праявілі такую энергію, рабілі ўсё, што проста можна было выдумаць рабіць. І мы праехалі па розных месцах, там, нават на прадпрыемствах, там, каля прахадных выступалі, схадзілі ў розныя арганізацыі, там пагаварылі і праводзілі там на вуліцах сустрэчы. Я на мітынгу выступіў, там, дзе БНФ арганізаваў мітынг, Пазняк выступаў, і я выступаў. Вось пасля пра мяне знялі камсамольцы фільм, які кепскі, што выступаў на мітынгу БНФ. Вельмі дапамаглі, таму што гэты фільм яны пракруцілі на ўсіх прадпрыемствах акругі, а акруга была 300 000 выбаршчыкаў, 3 раёны Мінска, вялікая вельмі. І яны дапамаглі, каб мяне пазналі людзі. Я проста гаварыў то, што думаў, не баяўся, адказваў на вострыя пытанні, у адрозненні ад астатніх, і гэта было ацэнена. У другім туры я набраў 66% галасоў. А выступ на мітынгу там, перад рабочымі, перад людзьмі, там, сотні людзей, і выступ на сцэне, яны параўнальныя для вас былі? Это вось той же драйв, тыя же эмоцыі, тое ж хваляванне? Як хваляванне такое ж, нават большае тады было, таму што я ніколі з палітычнымі прамовамі раней не выступаў, хаця да гэтага мітынгу я ўжо меў нейкі досвед. Але тое, што да гэтага я быў на сцэне, вельмі дапамагло. Вам 31 год, вы трапляеце ў Маскву. Яшчэ 30.
яшчэ 30 нават, вы трапляеце ў Маскву у якасці народнага дэпутата Верховны Савет Савецкага Саюза. Побач з вамі Быкаў, Адамович, Сабчак, Ельцин, Сахаров. Вось ваши першыя ўражанні, вот этот першы дзень, магчыма, працы, калі вы ўбачылі ўжывую гэтых людзей. Што з вами адбывалася? У мяне было вялікае жаданне адстойваць тое, пра што я гаварыў выбаршчыкам. І таму я чамусьці не баяўся. Вось такой вялікай колькасці людзей ужо не баяўся, таму што я прайшоў такую вельмі істотную кампанію, і я быў на нейкай хвалі такой. Я не саромліўся там выступаць. Адзінае, што я адчуў, і я разумеў, што я мала што ведаю яшчэ. У мяне не хапае досведу, мне не хапае разумення пэўных працэсаў, але па прынцыповых пытаннях я ўсё роўна выходзіў. Хоць я, звычайна, спачатку больш слухаў, чым гаварыў. Слухайце, а як адпачывалі народныя дэпутаты пасля з'езда? То есть, вось, што вы рабілі? Я зараз раскажу таксама байку такую. У нас у залі там усе сядзелі па літарах алфавіту. І са мной побач сядзеў Александр Осипович Дубко, пасля губернатар Гарадзенскай вобласці. У нас з ім былі больш-менш добрыя адносіны. І ён кажа аднойчы: Саша, вось тое, што тут зараз адбываецца, што там наверсе буфет, і вы ходзіце там, штосьці купляеце, там абед і так далей. Раней гэта нічога не было. Раней на партз'ездах там усё было бясплатна, і выпіць можна было бясплатна, а пасля пасярэдзіне, там, дзе зараз стаяць сталы, былі танцы да упаду, да раніцы. І кажа, ну вось аднойчы там быў такі выпадак, усе патанцавалі, і пасля такія сядзяць і спяць уже на гэтым з'ездзе. Аднаго падштурхнулі, сказалі: апладзіруй. Тут пачаў апладзіраваць, а там штосьці пра буржуазны рэвізіянізм гаварылі. Ён збег і некалькі дзён сядзеў, думаў, забяруць. Не забралі. Вось раней такое было. Ну, а як адпачывалі? Ну, проста сустракаліся. Нічога такога асаблівага не было, як і звычайныя людзі адпачывалі. Прэмія была у Шушкевіча нейкая, мы там замачылі, як кажуць. Але ў цэлым так, без нічога асаблівага. Але тое, што мы збіраліся, абмяркоўвалі, што мы будзем рабіць, гэта так. І ў нас склалася вельмі добрая частка беларуская ў міжрэгіянальнай групе. Гэта было, здаецца мне, 17 чалавек. Нейкія адносіны вот, па-за з'ездам, па-за зале з'ездам у вас былі вот, з тым же Сахаровым, там, Савчуком, Ельциным? У нас была вельмі добрая атмасфера. Можна было падысці да каго заўгодна. Я, канешне, так лічыў, што, ну, хто я такі для такіх, як Сахаров, там, і так далей. Мы з ім толькі пару раз паразмаўлялі, і то не адзін на адзін, а там у коле людзей. Але вось з Юрыем Афанасьевым, з Гарэлам Паповым, з Сабчаком мы шмат размаўлялі. Гэта была для мяне вялікая школа. Там былі проста супер-юрысты. Я ўжо адразу паступіў на юрыдычны факультэт. Як толькі мяне абралі, таму што я разумеў, што трэба кваліфікацыю адпаведную набываць. І там былі такія выдатныя юрысты, ад якіх я шмат вучыўся. А вось з Сахаровым, ну, неяк, і з Ельциным неяк я размаўлялі. Нават з Гарбачовым адзін на адзін размаўлялі. Вось якая была гісторыя. Стваралі камітэт канстытуцыйнага надзора Савецкага Саюза. І ад Беларусі прапанавалі чалавека, які, ну, не юрыст наогул. Я тэлефанаваўся з маімі даверанымі асобамі, а ў мне было 2 кандыдата юрыдычных навук. Яны кажуць: прапановвай ціхіню. І я падышоў да Гарбачова і сказаў: Михаил Сергеевич, ведаеце, у нас на дэлегацыі гэта кандыдатура не абмяркоўвалася. Тое, што вам сказалі, гэта неправда. І ён паслухаў, сказаў чамусьці па-ангельску «Окей». Вы ў пераломны час працавалі якраз у Верховным Савеце. Это, в прынцыпе, ж было апошняе скліканне у гісторыі. Калі вы зразумелі рэальна, што Беларусь будзе незалежнай краінай? Ёсць гэты дзень, ёсць гэты момант, калі вы гэта адчулі? Я падумаю,
Я думаю, што прыблізна гэта быў канец 90-го году, калі ўжо пачаліся страйкі, калі відавочна стала, што саюзны бюджэт змяншаецца, таму што яго перастаюць плаціць гэтыя саюзныя рэспублікі. І калі я пазнаёміўся яшчэ з дэпутатамі з балтыйскіх краінаў, з Грузіі, з Малдовы, якія былі вельмі моцна за незалежнасць, украінцы таксама шмат якія. Вось, і мы стварылі тады дэмакратычны кангрэс. Адной з мэтаў гэтага дэмакратычнага кангрэса была такая цывілізаваны дэмантаж імперскіх структур. Як і дзе вы сустрэлі жнівеньскі путч, што вы гэты час рабілі? Ну, гэта было смешна трохі. Якраз я быў на лецішчы, начаваў там, і дзесьці о 5 гадзіне... Беларусі, так? У Беларусі, так, пад Койданавым. Гэта бацька пабудаваў. І дзесьці о 5 ці о 6 гадзіне раніцы хтосьці там заходзіць, я чую голас бацькі, ён кажа: слухай, уставай, у Маскве путч. Я кажу: што? Путч, кажа, у Маскве, пераварот. Я адразу сабраўся, паехаў. Это не нечаканасць для вас? Нечаканасць абсалютная. Паехаў адразу ў Менск. І мы сустрэліся ў доме музея Максіма Богдановича, якім кіраваў тады Алесь Беляцкі. Вось, абмеркавалі там розныя палітычныя партыі, БНФ, Аб'яднаная дэмакратычная партыя, сацыял-дэмакраты, там, ці проста актывісты. Абмеркавалі, што мы будзем рабіць, мітынгі, пратэсты і гэтак далей. З Масквы мы атрымалі ўжо тэксты указаў Ельцына, і я арганізаваў там на сваім прадпрыемстве, мы іх раздрукавалі, усюды распаўсюджвалі, а указы Ельцына былі супраць путчу. Вось, і я арганізаваў на сваім прадпрыемстве, там было 2500 чалавек, канферэнцыю працоўнага калектыву, каб асудзіць гэты путч, і мы гэта зрабілі. Мы арганізавалі вялікі мітынг, пасля яшчэ, і на трэці дзень ужо было адчуванне, што такое, што путч заваліўся, таму што яны былі няўпэўненыя. У нас усё чынавенства перайшло на бок путчыстаў, аднак пасля ім прыйшлося апраўдвацца, калі забаранілі камуністычную партыю. У верасні 91-го прайшло апошняе паседжанне ў гісторыі з'езда народных дэпутатаў. Вы, натуральна, у ім бралі ўдзел, я так разумею, з прэсы пагартаўшы. І там успісалі, што вам давялося пераконваць старшыню Верхоўнага Савета Шушкевіча у тым, каб прызнаць суверэнітэт нашай краіны. Ці так гэта, вось хочу дазнацца з першай крыніцы, як тое было? Я не думаю. Шушкевіч асцярожнічаў так? Шушкевіч, як любы чалавек, які мае адказнасць вялікую, бо ён уже тады быў на дзяржаўнай пасадзе, ён быў асцярожным, але наконт незалежнасці Шушкевіча не трэба было пераконваць. Я наогул тады пераканаў Шушкевіча, што трэба дазволіць радыё «Свабода» у Беларусі. І падвёў Міхаіла Сакалова, карэспандэнта радыё «Свабоды» да Шушкевіча, і мы дамовіліся, што Шушкевіч арганізуе, каб радыё «Свабода» дазволілі ў Беларусі. Таму я думаю, што, можа быць, якія былі іншыя дыскусіі, але наконт незалежнасці не трэба было Шушкевіча пераконваць. Мая мама, выкладчыца беларускай мовы і літаратуры, была знаёмая з бацькам Станіслава Шушкевіча, таксама Станіславам Шушкевічам. І якраз вось я разумею, што Шушкевіч такой сям'і, якая сама заўсёды была за незалежнасць. Магчыма, там былі праблемы з фармулёўкамі, магчыма, рашучасць, нерашучасць там, але сама каштоўнасць незалежнасці для Шушкевіча была відавочна і значна раней, чым для мяне. З вашых выступаў, з вашых словаў і вашых дзеянняў на той час вынікае, што вы блізкі былі да пазіцыі, якую займала БНФ. Так. Але чаму вы не ўвайшлі ў БНФ, а стварылі сваю партыю? Я быў чалавекам, які з такой тэхнічнай інтэлігенцыяй. І вось у нас такія людзі з тэхнічнай інтэлігенцыяй якраз і былі асновай для пры стварэння Аб'яднанай дэмакратычнай партыі.
шмат з іх трохі насцярожана былі, ставіліся да нацыянальнай ідэі у тым выглядзе, у якім прапановаў гэта БНФ. Яна здавалася ім, можа быць, занадта радыкальнай. Я быў чалавекам больш ліберальных поглядаў, таму што розніца ёсць у адрозненнях паміж асобай і калектывам. У прынцыпе, калектывісцкая ідэалогія гэта і камуністычная, і сацыялістычная, і нацыяналістычная. І таму я быў больш і застаюся прыхільнікам больш ліберальных падыходаў, калі асоба мае правы і калі калектыў лічыць, што трэба гэтыя правы абмежаваць, я лічу, што гэта не заўсёды добра. І таму я з вялікім інтарэсам паставіўся да стварэння БНФ, шмат што падтрымліваў, але ўсё ж адрозненні былі. Таму вось такі ліберальны падыход прывёў мяне ў аб'яднаную дэмакратычную партыю. Ну, атрымліваецца, што вы апярэдзілі БНФ у гісторыі в плане рэгістрацыі. То есть менавіта ваша партыя першая зарэгістравана ў незалежнай Беларусі, як у сучаснай Беларусі, так? Это яшчэ 90-й год. Ну, ведаеце, А БНФ 93-м быў. Так. Я стаўлюся да такіх сітуацый вельмі проста. Не трэба санкцыі дзяржавы на тое, каб рух ці партыя існавалі. І таму... Аддаеце першынства БНФ? Так, канешне, но это 88 год, выбачайце. БНФ быў створаны як рух у 88 годзе, і я фактычна да яго сябе адносіў тады. Калі вы былі ўжо ў Верхоўным Савеце Беларусі ў 13-м скліканні, прачытаў з успамінаў, па-моему, Сергея Наумчыка, што толькі 3 дэпутаты публічна прамаўлялі тады па-беларуску. Сярод іх і вы таксама. Вось гэта прынцыповасць з беларускай мовай, яна адкуль, у прынцыпе, у вас узялася? То есть адкуль вось вытокі гэтай беларускасці? Ну, па-беларуску гаварыла шмат людзей на самой справе. Вось. І сярод нашай фракцыі, там, Шушкевіч гаварыў, зразумела, па-беларуску, Грыб гаварыў па-беларуску, там, Лябедзька гаварыў па-беларуску, ну, шмат хто гаварыў па-беларуску. Таму вось нешта ў Сергея там змяшалася. Вось, думаю, што ў нас чалавек 20 прынцыпова гаварылі па-беларуску. А адкуль вось гэты прынцып узяўся асабіста ў вас? Я нарадзіўся ў вёсцы, цяпер гэта ўжо вядомая вёска, яе завуць Цула. Там цяпер панскі маёнтак, там і наогул зробяць хутка цэнтр гістарычнай там нейкай культуры. А вось я размаўляў па-беларуску да 5 гадоў. А пасля я пераехалі ў Койданова, таму што ў калгасе бацьку нічого не плацілі, як і ўсім. Там мех некага зерня маглі даць у канцы года, як заробак. Вось такая была сістэма. Вось. І я пайшоў у дзіцячы садок, а там ужо гаварылі па-руску. Для мяне гэта было неяк незразумела. Я працягваў гаварыць па-беларуску, але ўжо так прыстасоўваўся. А калі ў школе мне далі падручнік «Родная речь», вось, гэта быў сімвал. Так, што вось родная речь – это не маё. Таму што для мяне родная беларуская мова. Але ўсё ж мяне перавучылі на рускую мову, ну, зразумела, школа, усе гавораць па-руску і так далей. І пасля ўжо, калі паступіў у універсітэт, ну, гаварыў па-руску. Але ўсё роўна мяне гэта сядзела дзесьці ўнутры. І ўжо калі з'явілася новая хваля адраджэння, вяртання да нацыянальных каранёў, мне гэта было блізка. Вы згадывалі ўжо ў размове пра маці, настаўніцу, так? А хто быў бацька, і вось цікавае імя, так? Вось вы па бацьку Альгертавіч, і гэта даволі рэдкае імя. Адкуль яно? Бацька будаўнік, печнік, польскага паходжання. Ён так заўсёды сябе лічыў палякам. Вось. І ён быў такі антыкамуніст. Слухаў радыё Свабоду, Голас Амерыкі і так далей. Нават калі я быў малы, у нас быў такі лямпавы прыёмнік на батарэях. Перадалося, значыць, а дзякуючы бацьку таксама, так? Ну, мяне заўсёды ішла нейкая барацьба ідэяў, такая, з аднаго боку, мяне ў школе вучылі, і я шмат чаму верыў. З бацькам нават спрачаўся часам, але ўсё ж я разумеў, што
Ёсць нейкія іншыя ідэі, якія не абавязкова адпавядаюць таму, што вучаць у школе. Таму бацька мне вельмі моцна дапамог стаць усё ж самастойным нейкім. І было вельмі цікава, што калі я ўжо стаў дэпутатам, да мяне падышоў журналіст у Маскве на плошчы, гэта быў Дмітрий Волчык з радыё «Свабода» рускай службы. І ён узяў мяне інтэрв'ю, а бацька мне тэлефануе і кажа: «Слухай, я цябе слухаў па радыё «Свабода». Не адгаворвалі вас бацькі, калі вы пайшлі ў дэпутаты, што гэта ўсё ж такі небяспечна? Бацька быў такім унутраным дысідэнтам, ён ніколі палітыкай не займаўся, проста не верыў гэтай уладзе, таму што ён з заходняй Беларусі, і ў іх забралі зямлю, 2 каровы там і гэтак далей. Ён гэта не мог дараваць, хоць ён быў тады і малы. Але ён мне часам казаў, што ты прыстасоўвайся, сынок. Ты дзяржаве, ты не павінен гаварыць ўсё, што ты думаеш. А часам казаў, што я не магу з гэтым пагадзіцца, вось так нельга і гэтак далей. Не было такого, куды ты лезеш, сын? Не. А вось калі ўжо вылучаўся дэпутатам, не. Там нейкі быў уздым эмацыянальны не толькі ў бацькоў, наогул усім грамадстве, што нейкія перамены магчымыя. Яны проста, і маці, і бацька казалі: гэта ж Масква, гэта ж Крэмль, гэтак далей, куды ты там, можа быць, але не адгаворвалі. Яны проста, як і я, думалі, што гэта немагчыма туды трапіць. Мушу пацікавіцца, яны жывыя? Не, ўжо. Не, на жаль, бацька памёр у 91-м, а мама ў 2013-м. У вас у самого ёсць дарослыя дзеці. Чым яны займаюцца? Сын займаецца такім інтэрнэт-маркетынгам. Даволі добра ў яго гэта атрымоўваецца. Ён папрацаваў у розных кампаніях там. Зараз пад час ковіду у іх бізнес не заваліўся, таму што гэта ўсё ж інтэрнэт. Дачка, юрыстка, скончыла Варшаўскі універсітэт і працуе зараз кіраўнічкай дэпартаменту юрыдычнай дапамогі Цэнтру беларускай салідарнасці ў Варшаве. Дачка... Сын не вельмі цікавіцца палітыкай, а дачка вельмі цікавіцца, і ў 15 год трапіла ў міліцыю, зараз паўсюд улётак. Мы з жонкай не ведалі, што яна гэтым займаецца. Пасля забой падушкамі зноў трапіла у міліцыю. І таму яна хацела ўвесь час быць юрысткай, і стала зразумела, што не зможа яна паступіць на юрыдычны факультэт, таму што ў нас у Беларусі трэба нейкія рэкамендацыі, ці то ад БРСМ, ці там яшчэ кагосьці. І яна паступіла па праграме Каліноўскага, скончыла Варшаўскі універсітэт, і зараз ўжо некалькі год працуе юрысткай. А вось цікава, тое затрыманне ў 15 год, як вы на яго адрэагавалі, ці вы, у сваю чаргу, не адгаворвалі займацца вось такімі справамі? Мы не ведалі, што яна гэтым займаецца. Калі вы дазналіся пра факт? Сказаў, што паважаю тваё рашэнне. А з Беларусі вы з'ехалі адзін ці жонкай? Адзін. Гэта ж было ў такіх абставінах, што проста мы працавалі са Святланай Ціхановскай з 1 ліпеня, і калі яна вымушана была з'ехаць, гэта было для нас... Мы не спадзяваліся на такое, нечаканасцю гэта было. І праз пару дзён удалося неяк звязацца з ёй, і мы зразумелі, што яна ў вельмі цяжкім псіхалагічным стане. Трэба было дапамагаць. І мы з Ганнай Красулінай вырашылі паехаць, і 16 жніўня ўжо былі тут. І думалі, што прыехалі, можа, на 5 дзён, можа, на тыдзень. Так і жывеце, так? Ні такой неўпэўнасці, колькі яшчэ, так? Прызвычайвацца да таго, што мы будзем жыць тут, мы не збіраемся, мы вернемся ў Беларусь. Тут ужо нікуды не дзецца нікому, перамены будуць, мы хочам, каб гэта было хутчэй. Дамоў цягне, так? Яшчэ як.
У шалёныя 90-е там нехта нечакана узбагаціўся, нехта там зрабіў раптоўную там кар'еру палітычную там і любую іншую. Это быў такі час магчымасцяў. Як вы жылі ў гэты час? Ну, па-першае, я памятаю, як на расійскім тэлебачанні ўвялі гэты тэрмін шалёныя 90-е, ліхія 90-е. Вось. Не магу пагадзіцца з такой характарыстыкай, таму што 90-е былі часам, калі мы маглі выкарыстаць іх. А зараз кажуць, што там было кепска і так далей. Мы маглі выкарыстаць шмат магчымасцяў як дзяржава, і мы, на жаль, не скарысталіся гэтым. Таму іншыя краіны не ганяць гэтыя гады, таму што яны штосьці там рабілі. У нас палітычная эліта не змагла. Яны ўвесь час былі другія, не першымі сябе не адчувалі, увесь час аглядваліся на Маскву. Таму што яны так былі выхаваныя. І гэта страчаны час у палітычным сэнсе для нас. А я першы звольніўся з Верховного Совета СССР. Таму што ўсе там хадзілі, чагосьці чакалі, калі што будзе. Для мяне было відавочна, што ўжо ўсё скончылася, трэба ехаць дадому і штосьці рабіць там. І вось я прыехаў у Менск, атрымаў заробак, даволі немалы, але пакуль я ехаў, ён, зразумела, скарчаўся там. Ось. І таму грошай ўжо не ставала у бацькі, там дзесьці больш за 10 000 рублёў пераўтварыліся ў незразумела што, ў паперкі нейкія, у маці там. Мы страцілі ўсе грошы. Я прыехаў, у мяне сям'я, сын. Пасля ў 92-м годзе нарадзілася дачка. І цяжка нам прыходзілася. Я прадаў магнітафон свой. Бас-гітару. Олімп. Бас-гітару прадаў за $70. Таму што яна была для мяне вельмі дарагая, але трэба было на штосьці жыць. І мы сустрэліся ў 92-м годзе з сябрамі і стварылі незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных палітычных даследаванняў, які ўзначаліў прафесар Манаеў. Ось. І я ўжо пачаў працаваць там як выканаўчы дырэктар, пасля намеснік дырэктара ўжо там змянілі назву пасады, як арганізатар гэтага ўсяго. І працаваў до 95-го года. Я памятаю, як атрымаў першы заробак, там правялі мы даследаванне, і я атрымаў 60 еўра. Ну, не еўра, а марак нямецкіх. На 60 марак у 93-м годзе можна было жыць месяцы 3. Паколькі мы праводзілі для немцаў даследаванне тады, то я некалькі месяцаў атрымліваў гэта у марках. А ў 94-м вы нейкі ўдзел у прэзідэнцкай кампаніі ў якасці кагосьці прымалі, ці вы проста... У 94-м былі прэзідэнцкія выбары, зразумела, і мы падтрымлівалі Станіслава Шушкевіча. Мы працавалі на яго кампанію. На жаль, было ўжо пазнавата з Шушкевічам наконт таго, што ён павінен вылучацца на прэзідэнта. Мы гаварылі значна раней, ён увесь час вагаўся і так далей. А ўжо ішла дыскусія, што павінна быць уведзена пасада прэзідэнта, распрацоўвалася новая канстытуцыя, каб калі Шушкевіча быў рэйтынг там 50 ці 45%, астатніх значна менш, то тады, каб ён саставаў з этой кампаніі, то у нас бы быў добры, нармальны прэзідэнт без такой шалёнай прагі да ўлады. І ўсё было... А чаму прапусцілі, чаму не атрымалася? Ён усё ж не праявіў належнай рашучасці, мне здаецца. Ён хацеў, каб паступова, памяркоўна, як тады вось такое было папулярнае слово, памяркоўнасць, каб усё памяркоўна развівалася, так не атрымалася. А з гэтым першым прэзідэнтам, якога абралі, вы асабіста пазнаёміліся, сустракаліся? З Лукашэнкам я быў знаёмы раней яшчэ, таму што, будучы саюзным дэпутатам, я прымаў шмат удзелу у сесіях і беларускага парламента Верховного Совета 12-го склікання. У нас была такая магчымасць, нас туды прапускалі, і мы удзельнічалі ў камісіях і так далей, спрабавалі. Я, напрыклад, удзельнічаў у сесіі Верховного Совета, дзе зацвярджалася беларуская сімволіка.
Тады я быў знаёмы з Лукашэнкам. Аднойчы я нават з ім паспрачаўся і прымусіў яго выбачацца. Таму што ён у сваім антыкарупцыйным дакладзе нейкую лухту панёс пра аб'яднаную дэмакратычную партыю, хаця там меў на ўвазе іншае, але хтосьці ему, можа, напісаў. Я прыйшоў да яго на наступны дзень, кажу: Александр Григорович, вось вы гаварылі вось гэта. Гэта неправда. Ён кажа: нет, я такого не говорил. Я яму дыктафон, ведаючы яго. І ён паслухаў, сказаў: ну, добра. Пайшоў на трыбуну і прызнаў сваю памылку. В 96-м вы были одним из тех, кто занялся импичментом. Сегодня, 19 ноября, возбуждено производство по делу о нарушении президентом Республики Беларусь Лукашенко Александром Георгиевичем Конституции Республики Беларусь. Чему не атрымалось эта справа? Складанае пытанне. Шмат фактараў не склалася. Першае, мы зразумелі, што трэба будзе хутчэй рабіць імпічмент, таму што раз за разам Лукашенко парушаў Канстытуцыю, выдаваў указы, якія пасля Канстытуцыйны суд прызнаваў неканстытуцыйнымі. І мы вырашылі пасля таго, як 15 указаў ужо было неканстытуцыйнымі, і ён выдаў распараджэнне, такі акт, які не прадугледжаны Канстытуцыяй. І ў гэтым распараджэнні напісаў, што ўсе мусяць выконваць гэтыя ўказы, якія адмяніў Канстытуцыйны суд. Мы ўсё вырашылі, што будзем рабіць імпічмент, таму што гэта пагражае дзяржаве. І я быў прадстаўніком групы дэпутатаў, якія падпісалі патрабаванне імпічменту ў Канстытуцыйным судзе. Нас такіх было 3 прадстаўнікі. І памятаючы тое, што было, я ўсё ж думаю, што выбарцы, народ беларускі, быў зачараваны Лукашэнкам, яго вось гэтым абаяннем. Ён жа прыйшоў да ўлады на хвалі такой зайздрасці. Я забяру гэтыя ўсе палацы, катэджы, я тут чыноўнікаў пасаджу і гэтак далей. Это была такая зайздрасць да багатых. І за гэта людзі яго палюбілі, падумаўшы, што гэта справядлівасць. Гэта была несправядлівасць. І пакуль у яго яшчэ была вялікая папулярнасць. Па-другое, ён усё ж падпарадкаваў сабе ўсе сілавыя структуры ўжо тады. І я памятаю, як яго ахова павялічвалася. Нават Міхаіл Чагір, прэм'ер-міністр, тады пратэставаў, калі бачыў, што на яго ахову там фінансаванне становілася больш і больш і больш, нават без узгаднення з кабінетам міністраў. І вось тады ахова Лукашэнкі перад рэферэндумам проста акружила цэнтр выбаркам, які ўзначаліў тады Віктор Ганчар. І я і Павел Данейка, мой калега-дэпутат, мы прыехалі да Ганчара ў кабінет, і нас ворвалася гэта ахова і вынеслі проста за рукі, за ногі. Страшно было? Усіх. Не ведаю чым. Вопрос полковнику Тесовцу. Покажите указ, на основании которого вы ворвали в здание Центральной комиссии. Я Главное управление государственной охраны президента республики и выполню его до конца. Без президента нет. А у вас было ўжо тады разуменне, што вы сутыкнуліся з нейкім абсалютным злом, і што гэта надоўга? У мяне было адчуванне. Я неяк адчуваю энергетыку людзей. І калі Лукашенко выступаў у парламенце, на мяне гэта ўздзейнічала як нейкая чорная хмара. Я разумеў, што ён мае уплыў такі. Я не містык, але вось нейкую такую цёмную харызму ён мае. У яго ёсць такая асаблівасць, што ён верить у свою хлусню. Я вам клянусь в который раз с этой трибуны. Те, кто знает и знал меня, я возле себя, если я достаточно имел информации, никогда подонков, жуликов и особенно ворюг не держал.
Я не думаю, что Лукашенко абсолютное зло. Лукашенко просто человек, який трапіўся на шляху Беларусі вось таким, яким ён ёсць, і людзі яму поверылі. І вось ён пачаў выкарыстоўваць і людзей, і краіну, і ўладу у сваіх уласных мэтах. Ну, у вас, я так разумею, паводле вашай біяграфіі з'яўляліся надзеі раз-пораз нешта змяніць, так? І я вось хочу згадаць 2001. Вы ўвайшлі і сталі адным з кіраўнікоў штаба Ганчарыка, адзінага кандыдата. Тады была надзея, ці гэта проста быў ужо нейкі працэс механічны больш? Не, тады была надзея. Справа ў тым, што выбары павінны былі адбыцца ў 99-м годзе. Потому что Лукашенко абраны быў у 94-м. Аднак ось таким хлуслівым шляхам ён на рэферэндуме 96-го года дадаў сабе 2 гады. У Ганчарыка там было больш за 40%, і у Лукашенка было менш за 50%. Так паказвалі дадзеныя сацыялагічных апытанняў, якія былі там не адкрытыя. І павінен быў быць другі тур, а вось я лічу, што другі тур для Лукашэнкі гэта смерць, і ён гэта разумеў. Таму што ўсе, хто супраць яго, аб'ядноўваліся ў другім туры. Таму Лукашенко паспрабаваў не дапусціць, і пасля гэтага ніколі не было другого туру у нас спачатку на прэзідэнцкіх выбарах, пасля і на парламенцкіх. І вось тады была надзея, што па меншай меры мы можам пераламіць сітуацыю, і Лукашенко павінен будзе прызнаць, што ёсць апазіцыя, трэба з ёй лічыцца, нават калі ён пераможа. Я трапіў да Ганчарыка з каманды Домаша, якога мы спачатку падтрымалі, і проста яны пасля дамовіліся, што адзіным кандыдатам будзе Ганчарык. Я памятаю расчараванне часткі людзей, калі ўсё ж такі стаўка была зроблена на Ганчарыка. І большая частка людзей гэта была з каманды Домаша, што Ганчарыкам не падабаўся кандыдат. Вы думаеце, нешта было па-іншаму, каб ўсё ж такі стаўка была зроблена на Домаша? Ці вынік быў бы аднолькавы? Шмат чаго было б па-іншаму, таму што ўсё ж Домаш быў такі больш нацыянальна арыентаваны, ён быў з такой рэгіянальнай эліты і гэтак далей, але я Ганчарыка вельмі добра ведаў. Яшчэ ён быў дэпутатам разам са мной саюзным. І бачыў, што ён усё ж мае свае прынцыпы, і ён моцная асоба. І вось, калі прапанавалі шэрагу кандыдатаў інфармацыю агучыць пра тое, як знік Ганчар, як знік Захаренка і так далей, вось ты сведчанні Алкаева тады, вось гэтыя знікненні палітыкаў, фактычна, якіх забілі, пагадзіўся, наколькі я разумею, толькі Ганчарык это агучыць. Да, если так пойдет дальше, если он будет делать вид, что ничего не происходит, это можно предположить, что он был заинтересован в исчезновении этих людей, его оппонентов. Слухайте, няўжо не было разумення таго, што вось пастаўлена замест вашага сябры Ганчара, вось гэтая асоба палічыць абсалютна так, як трэба. То есть, дзеля чаго гэта ўся мітусня, калі вынік, што дома, што Ганчарык, што Казлоўскі, што вы сам, гэта абсалютна не важна. Гэта раней, пазней усе зразумелі, як гэта лічыцца. А гэта былі першыя выбары, якія былі пасля прэзідэнцкіх. І ў нас было ўяўленне такое, што яны, канешне, падкінуць процентаў 10-15 і гэтак далей. І прыблізна так і было. Таму што яны адабралі 10% 15 ад Ганчарыка, прыпісалі яму там 15, можа 20 яны адабралі ад Ганчарыка. І ўсё гэта падкінулі Лукашэнку. Гэта было нечакана для вас? Гэта было чакана. Гэта было чакана. Але мы заходзілі з таго, што б мы не рабілі, а мы павінны рабіць тое, што трэба. Альтэрнатывай было што? Байкот. Байкот, мы не верылі, што людзі падымуцца на байкот, таму што тады ўжо пайшло першае расчараванне у Лукашэнку людзей, але ўсё ж за яго было шмат людзей. І трэба было даваць альтэрнатыву. І мы спадзяваліся, што
прафсаюзы штосьці там здолеюць зрабіць. Но адразу я зразумеў, толькі трапіў у штаб Ганчарыка, што гэта нейкае асінае гнездо. Там большасць было людзей бесхребетных, якія былі ў большасці чамусьці за Лукашэнку. Яны на Ганчарыка не працавалі нармальна. Некаторыя працавалі, але большасць не. І мы зразумелі, што марная надзея на гэтыя прафсаюзы. И обращаясь через средства массовой информации и к избирателям Беларуси, и к международному сообществу, мы призываем еще раз обратить внимание с тем, чтобы сделать все возможное сегодня, чтобы остановить вот этот чудовищный обман, а по существу захват власти Александром Лукашенко. Тым не менш вы працягнулі гульню. У 2006 вы ўжо адзін з кіраўнікоў штаба Міленкевіча. І зноў была надзея нейкая. Вось на 2006 год вялікай надзеі не было ў мяне асабіста. Аднак мы разумелі, што трэба альтэрнатыва. Не гэтым разам, дык далей, але ўсё роўна людзям трэба паказваць альтэрнатыву, каб яны ядналіся, падтрымлівалі і проста паказаць, што сітуацыя не такая простая. Аддаць Лукашэнку ўсё магчыма было. Ну, напрыклад, мы заяўляем байкот. Лукашенко вылучаецца, Гайдукевич вылучаецца, яшчэ хтосьці вылучаецца. Яны праводзяць паміж сабой, там гэтыя выбары могуць нават не фальсіфікаваць. І вынік прызнае міжнародная супольнасць, людзі прызнаюць, бо яны ж бачылі, што вылучаліся гэтыя кандыдаты. Таму мы зыходзілі з таго, што рабі, што трэба і будь што будзе. Вось менавіта я. І шмат хто так. Тым больш, што Міленкевіч, мы з ім былі добра знаёмыя. Гэта вельмі абаяльны чалавек, харызматычны, якому я абсалютна давяраў і давяраю. Мы зрабілі кампанію так, што ўрэшце у першы раз была плошча. Таму што ў 2001 годзе пратэст быў такі слабаваты. Мяне, правда, хутка арыштавалі там на другі дзень, і я правёў гэта на Акрэсціна увесь гэты час, пакуль разагналі. Але вось тады наша грамадства, народ паказалі, што яны не пагаджаюцца на тое, што робіць Лукашенко. Вашы эмоцыі вось ад гэтага турэмнага досведу? Это ж першы раз вы тарапілі, так? Так. Нічого страшнага, ў прынцыпе. Тое, што я чую зараз, што робіцца на Акрэсціна, такога не было. Але першы раз, калі цябе арыштоўваюць, то і мне не хацелася есці дзесьці гадзін 36, я б сказаў. Мне не хацелася піць увесь гэты час, і мне не хацелася ў туалет гэты час. Это быў нейкі такі шок. Просто арганізм на паўзе. Так, было вельмі холодна у гэтым новым корпусе. Там была тэмпература, можа, градусаў 5. Но на вуліцы было мінус 20. І я быў у такім кажуху. Мяне так забралі. І світер быў цёплы, я дзяліўся там з іншымі, таму што ім было холодна, пакуль нас не прапусцілі праз суд. Суд доўжыўся там хвілін 5. Быў фармальнасцю, запісалі, што я крычаў «Жыве Беларусь» і «Далой Лукашенко». «Далой Лукашенко» ніхто ніколі не крычаў, так у нас іншыя былі слоганы. Это ўсё усім пісалі. Я казаў, што я нічого не крычаў, таму што я яшчэ толькі падыходзіў. Мне напісалі, што гэта як форма абароны, мае словы. Яны ўсім так пісалі. Вось цікава, калі вы чулі, што ў штабе Ганчарыка, што ў штабе Міленкевіча, вось гэтыя лічбы агучаныя ўжо канчаткова, там, я не памятаю колькі, 80% там набраў. Які ў вас былі эмоцыі? То есть гэта было што? Адчуванне паразы, гэта было прадказальна, то есть вы выругались там неяк, як вы ставіліся менавіта ў гэты момант? У гэты момант вось кожны чалавек, які гэта пачуў, гэта вось нейкае пачуццё такой несправядлівасці, нахабнасці проста. Мы разумелі, што хутчэй за ўсё у 2001 годзе мы не думалі, што Лукашенко на гэта вось так нахабна пойдзе. Таму што не было такого яшчэ прыкладу. А ў 2006 годзе разумелі, што і таму у нашай стратэгіі
в 2006 годзе былі нейкія такія кропкі, якія не звязаны з павесткай Лукашэнкі. Якія, вось, напрыклад, нерэгістрацыя кандыдата і адразу плошча прадугледжвалася. Мы на гэта працавалі. Напрыклад, яшчэ нейкае там зняцце кандыдата, таксама плошча. Дзень галасавання таксама плошча. Мы разумелі, што павінен пратэст быць, таму што на справядлівасць ніякай надзеі не было на тое, што агучаць гэтыя лічбы. Таму для нас гэта не было нечаканасцю, але ўсё роўна такое нахабства, калі табе плююць у вочы, гэта ўсё роўна выклікае гнеў. Гэта быў гнеў. Але вы разумелі, што заклікаючы на плошчу, вы падстаўляеце людзей, і што брутальны разгон можа быць, і ўсё ж такі заклікалі. Так. Чаму? Таму што калі мы хочам, каб наша краіна змянілася, трэба чымсьці ахвяраваць. Я сам там быў, я сам разумеў, што я гатовы. Вось, мне вельмі запомніліся словы майго добрага знаёмага Богдана Барусевіча, які быў адным з кіраўніком салідарнасці польскай. Калі ён сказаў, што уявім сабе, што ў краіне не хапае людзей, якія гатовыя некалькі месяцаў пасядзець, каб была нейкая новая будучыня краіны. Калі так, то гэта краіна не вартая гэтай будучыні. І я гэта заўсёды памятаю. Калі мы не гатовыя на ахвяры дзеля будучыні, то яна не прыйдзе. Будзе тое, што зараз. Тым не менш, я не прасочваю вашага актыўнага ўдзела далей у прэзідэнцкіх кампаніях. Такое ёсць адчуванне, што вы трошкі сышлі ў бок і ў 10-м годзе, і ў 15-м. Ці так гэта? Ну, гэта так. У 10-м годзе планаваліся, мы хацелі правесці праймеріз. Я заўсёды за гэта выступаў. Яшчэ ў 2004 годзе праект такі прапанаваў, каб вылучыць адзінага кандыдата і прыцягнуць увагу грамадства, каб гэта была канкурэнцыя паміж апазіцыйнымі кандыдатамі, людзі глядзелі, каб такім чынам зрабіць вядомым, павысіць вядомасць і рэйтынг адзінага кандыдата. Вось тое, што па весне 20-го была спроба, так? Так. І ў 2006 мы так сама гэта прапаноўвалі, аднак вырашылі гэта зрабіць больш проста праз кангрэс, і ўсё роўна гэта было значна лепш. Я памятаеце, 2001 год, 5 чалавек, 5 кандыдатаў самі паміж сабой выбралі адзінага. Гэта не самы добры спосаб выбраць адзінага. У 2006 годзе ўжо кангрэс. У 2010 годзе ўсё ж пагадзіліся на праймеріз, каб гэта была шырокая грамадская кампанія. Аднак у апошні момант гэта ўсё было загублена. Вось, некалькі чалавек не пагадзіліся на гэта, і фактычна не было сэнсу. За час вашай палітычнай кар'еры мелі вы шмат, ведаю, што сустрэчаў з сусветнымі палітыкамі, вядомымі асобамі. Магчыма, вылучыць вось такую самую запамінальную знаёмство для вас, якое найбольш уразіла? З кім? Маргарет Тэтчер. Гэта жанчына, якая да гэтай пары з'яўляецца для мяне прыкладам таго, як трэба быць палітыкам і як трэба быць дзяржаўным дзеячом. Таго, як могуць прымацца непростыя рашэнні, якія маюць наступствы як пазітыўныя, так і негатыўныя, але якія трэба прымаць, і як трэба несці адказнасць за гэта. Што она вам сказала, магчыма, такого, што запомнілася пры сустрэчы? Нейкую, магчыма, фразу кинула? Ну, мы не гаварылі пра нейкія палітычныя рэчы, таму што гэта быў 97 год. Якраз гэта было пасля распуску парламента. Я ўжо не быў дэпутатам, але быў на канферэнцыі кансерватыўнай партыі Вялікай Брытаніі. Вось. І у нас проста была размова пра тое, што мы зараз у цяжкай сітуацыі. Яна сказала, і Брытанія
шмат была цяжкай сітуацыі, але мы знаходзілі у сябе сілы з гэтага выходзіць, і вы знойдзеце. І пасля падышоў Вячеслав Чарнавол, лідар народнага руху Украіны, пакойны, на жаль, зараз. І кажа, вось наш фотаздымак з вами прынясе нам 1 000 000 галасоў. Яна кажа, слухайце, я вас за язык не цягнула, глядзіце, як мінімум. Ну, яна была чалавекам з такім добрым пачуццём гумару. Ну, брытанскі гумар, ён трошкі адрозніваецца ад нашага, але вось яе добразычлівасць, яна ж баранесса там і так далей, яна з простых людзей. І мне запомнілася, што яна не дэманстравала нічога з таго, што яна вось такі вялікі у гісторыі Брытаніі чалавек. А з кім з вядомых персонаў вось цяпер, якія жывуць, вы бы хацелі, марылі, магчыма, сустрэцца? І хто для вас з'яўляецца вось такім аўтарытэтам? Не буду арыгінальным, напэўна, такія людзі, як Ангела Меркель. Вось мяне заўсёды цікавілі людзі, якія не гавораць простыя рэчы, а прымаюць непростыя рашэнні. Таму што простыя рэчы гавораць лёгка. І асабліва гэта лёгка, калі у цябе няма за гэта адказнасці. Калі ты ў апазіцыі, ці калі ты, ну, у прынцыпе, не кіруеш чымсьці. Зараз мне даводзіцца шмат простых парадаў чуць ад розных людзей, якія вельмі добра ведаюць, што трэба рабіць. А я зараз у сітуацыі, калі кожнае рашэнне, за ім ідуць наступствы, якія трэба пралічыць. І вось такія людзі, як Маргарет Тэтчер ці Ангела Меркель, для мяне ёсць прыкладам, ці Рональд Рэйган, для мяне ёсць прыкладам, як трэба ставіцца да прыняцця такіх рашэнняў. Хочу вось вярнуцца да той згадкі, калі у вас адкрыліся нечакана нават для вас самога, да, вот, амбіцыі публічнага палітыка. Вось гэты час ён працягваўся наколькі доўга, то есть калі вы адчулі ў сябе сілу, амбіцыі, вось прамаўляць на публіку, займацца публічна палітыкай? Ну, ён працягваецца гэты час. Справа ў тым, што мяне пацягнула на нейкія вось дзеянні, каб змяніць краіну, першы раз у 1982 годзе, калі памёр Леонід Брежнеў. І я адчуў, што штосьці можа змяніцца. Я стаў цікавіцца. Таму што да гэта для мяне быў такі бар'ер, гэта тая дзейнасць, якая, ну, мне не падабалася, таму што там трэба было хлусіць, і нас вучылі з дзяцінства гэтаму. Я пасля ўжо зразумеў. Я быў выдатнікам у школе і заўсёды ведаў правільны адказ. Не тое, што я думаю, а правільны адказ. І вось таму вучылі у нас усіх. І зараз, вось я думаю, што хочуць настаўнікі, каб дзеці ведалі правільны адказ, а не самі змаглі знайсці рашэнне. І вось жаданне штосьці змяніць у мяне з'явілася тады, а ўжо пасля я пачаў цікавіцца, і ў 88 годзе, калі стварылі БНФ, у нас ужо мы там на прадпрыемстве часам у абед абмяркоўвалі штосьці. І мяне рухала не столькі мая амбіцыя самому штосьці рабіць, але далучыцца да таго, што трэба рабіць. Я не хацеў быць там нейкім аднаасобным лідарам, я проста хацеў, каб штосьці мянялася. І вось я думаю, што і зараз не тое, што я хачу быць такім лідарам, каб мець уладу, я проста хачу, каб штосьці мянялася. І я ведаю ўжо значна лепш, чым тады, што трэба мяняць і як. Магчыма, я памыляюся, але ў мяне ёсць дастатковы досвед, каб адрозніць тое,
што працуе для людзей, і тое, што не працуе. То, што можа спрацаваць, і тое, што можа не спрацаваць. Таму што негатыўнага досведу ў мяне таксама шмат. Наколькі вам пры гэтым важна быць менавіта на публіцы, да? Потому што я заўважыў нейкі момант, все ж такі дрейф ваш такога шэрага кардынала пайшоў, чым ад публічнасці больш да чагось вось такога, не? Ну, ведаеце, я наогул інтравертам быў. Зараз просто стала інакш жыццё прымусіла. Вось, але у маёй сутнасці гэта застаецца. Таму для мяне гэта не вельмі важна. Канешне, калі ты стаіш перад натоўпам, людзі глядзяць, у вас адзінства ёсць нейкае. Гэта пачуццё, якое нават Святлана зараз адчула, гэта пачуццё вельмі важнае. Гэта пачуццё еднасці і таго, што ты нечага варты, ты штосьці зможаш разам з людзьмі. Но, тым не менш, для мяне гэта не галоўнае. У 2001 годзе ў пэўным моманце вас называлі сярод верагодных кандыдатаў у кандыдаты, да, на прэзідэнта. Калі гэты момант памяняўся і як вы да гэтага паставіліся? Ну, у 2001 годзе там 5 кандыдатаў заявілі, што не будуць балатавацца, іх назвалі пяцёркай, якая яны паабяцалі пасля, што вылучаць аднаго паміж сабой. Вось. І некалькі чалавек прыйшлі да мяне тады і прапанавалі мне балатавацца. Гэта былі мае калегі, і яны сказалі, ну давай мы тебе вылучым. Я кажу, ну слухайце, я дасведчаны ўжо чалавек. Я ведаю, якія могуць быць абставіны. Я ведаю, колькі ёсць рэсурсаў і што трэба рабіць, і разумею, што моя кандыдатура не самая лепшая зараз. І наогул, сказаў, што калі ўжо моя кандыдатура спатрэбілася дзяржаве нашай, то ў дзяржаве, значыць, моцна штосьці не так. І яны сказалі, а давай мы просто заявім, што ты можаш вылучыцца, і можа гэтыя паспяшаюцца 5 чалавек вылучаць аднаго паміж сабой. Я казаў, ну давайте. Праз пару дзён да мяне затэлефанавалі 2 з гэтых 5 і пачалі высвятляць, а што я думаю і так далей. Я кажу, вылучайце адзінага кандыдата і будзем працаваць. Вы ўжо, атрымліваецца, 13 год узначальваеце Усходнееўрапейскую школу палітычных даследаванняў. Чаму вучаць у вашай школе, хто вучыць і навошта? Галоўнае, што ідэя школы – гэта знайсці маладых лідараў, якія працуюць у розных сферах, у палітыцы, у грамадскіх навуках, у бізнесе, у журналістыцы, у дзяржаўнай адміністрацыі, якія хочуць самі прымаць рашэнні і ўплываць на палітычную лінію дзяржавы. Такіх людзей мы шукаем, у нас даволі вялікі конкурс, і мы проста вучым іх самаразвіццю. Мы арганізуем розныя дыскусіі, але не толькі з мэтай, каб яны ў чымсьці разабраліся, таму што ў нас 3 сесіі на год, па 3 дні, можа па 4, і пасля фінальная падзея – гэта Сусветны форум за дэмакратыю ў Страсбургу. Наша школа – гэта праект Рады Еўропы, і такіх школ 22. І вось гэтыя людзі проста сустракаюцца з экспертамі, з палітыкамі, з асобамі. І яны глядзяць, чаму можна навучыцца ад гэтых людзей. Пры дыскусіях, пры абмеркаваннях у нас палова працэса – гэта інтэрактыў, які праводзяць, ну, цяпер ужо ў значнай ступені нашы выпускнікі, якія прайшлі праз нашыя праграмы, але якія з'яўляюцца такімі трэнерамі па арганізацыйнаму развіццю і па асабістаму развіццю. І вось сярод нашых выпускнікоў зараз ёсць такія, якія там намеснікі кіраўнікоў партыі. Назовіце там топ-3 выпускнікоў вашай школы. Франак Вячорка, напрыклад, Ганна Красуліна,
Фактычна гэта падрыхтоўка новай эліты для краіны. Гэта так. У нас ёсць такая амбіцыя зарабіць так, каб адбудуцца змены, і людзі ўжо былі, якія умеюць это ўсё рабіць. Больш за тое, не чакаючы таго, калі адбудуцца змены, каб гэтыя людзі ўжо ўплывалі на іх. Прамільгнулі вось так перад вачыма ў памяці вось тыя прэзідэнцкія кампаніі, у якіх вы ўдзельнічалі за гэты апошні 20 год. У меня такое адчуванне, што ўвесь гэты час краіна спала і, ў прынцыпе, нішто і ніхто яе не здольны быў бы пабудзіць. І тут здарыўся 2020 год. Ваша версія, што адбылося, чаму людзі прачнуліся? Ну, ведаеце, было шмат людзей, якія хацелі краіну пабудзіць. І паступова гэта адбывалася. Можна ўзгадаць і Владзіміра Арлова, які дапамагаў людзям зразумець, якая ў іх была гісторыя. Можна Лявона Вольскага ўзгадаць, які сваімі песнямі проста даваў эту беларускую энергетыку. Шмат якія палітыкі, літаратары імкнуліся гэта зрабіць. І ўрэшце рэшт прыходзіць час, калі інакш проста нельга. Вось гэта здарылася на гэтых выбарах 2020 года. Ну, людзі, так скажем, новая фармацыя, які далучыліся там да штаба Віктара Бабарыкі, іншых кандыдатаў. Я ведаю, што асабліва на пачатку даволі грэбліва ставіліся да тых людзей, які заявілі, скажем, там пра свае погляды раней, у тым ліку да старой апазіцыі, так бы мовіць. Як вы думаеце, чаму яны так ставіліся і што змянілася і калі у гэтым моманце? Тут вельмі простая рэч. Калі ты змагаешься 5 чалавек супраць 5000, то астатнія могуць паставіцца так ці інакш. Калі вось яны думаюць, што калі ты ўжо ўзяўся, ты павінен перамагаць 5000, то яны кажуць, што гэта такія неудачнікі, тыя, у каго не атрымалася. А калі людзі думаюць, што я таксама ж удзельнічаю, я таксама адказны за лёс краіны, то яны кажуць, што трэба гэтым дапамагаць, якія зараз прайграюць, таму што мы абыякавыя. І вось гэты ўзровень абыякавасці ўсё зніжаўся. І вялізную функцыю, вялізную змену дадаў Віктар Бабарыка і Валерый Цыпкала, калі яны вылучылі балатавацца. Яны далі надзею. І нават Бабарыка ў свой час гаварыў, што скажите мне, чего они достигли, этыя старыя палітыкі. А мы з ім былі раней знаёмы, я яму напісаў, што Віктор Дмітрович, вы ж казалі, што вы пайшлі ў палітыку, чаму вы раней не ішлі? Таму што вы не гуляеце ў гульні, у якіх немагчыма выйграць. А былі людзі, якія зыходзілі з таго, што хтосьці мусіць, хтосьці павінен гэта рабіць. І вось такія людзі былі, і яны умеюць рабіць сваю справу. Толькі з-за абыякавасці большасці яны не змаглі нічога дасягнуць пакуль што. Але разам будзе правільна. І ён 2 дні мне не адказваў, а пасля напісаў, што я шкадую, што вось вы і такія людзі, як вы, і шмат яшчэ хто так успрынялі мае словы. Думаю, што зараз не варта разбірацца, хто меў рацыю. Мелі рацыю тыя, хто змагаўся. Мелі рацыю тыя, хто рабіў штосьці добрае для краіны. Магчыма, ён не змагаўся, але рабіў сваю справу. І зараз трэба проста давесці гэтую справу да канца. Вы назвалі ўжо канкрэтную дату 1 ліпеня, калі вы далучыліся да каманды Святланы Ціханаўскай. Як гэта здарылася? Святлана мне дзень раней затэлефанавала і сказала, што ёй параілі нашы агульныя знаёмыя да мяне звярнуцца і сказала, што вось у яе ёсць праблема, патрэбна праграма прэзідэнцкая. Невялікая праблема, да? Мы сустрэліся на наступны дзень, і я прагаварыў з ёй амаль 3 гадзіны. Я запрасіў яшчэ Еўгена Красуліна, гісторыка, і са Святланай была Марыя Мароз, яе сяброўка. Пасля гэтай гаворкі я зразумеў,
ну і падчас гэтай гаворкі я зразумеў, што не толькі праграма і не столькі праграма, а колькі разуменне, як робяцца палітычныя кампаніі, патрэбна. Вось. І я адчуў, што ў ёй ёсць стрыжань, што у яе ёсць такое магутнае пачуццё справядлівасці і адказнасці. І пры гэтым яна амаль нічога не ведае пра палітыку. Я зразумеў, што трэба ёй дапамагаць. Вось з гэтага пачалося, і далей мы пайшлі, мы рыхтавалі аб'яднанне штабоў, ну, з боку Святланы абмяркоўвалі, як і што, і гэта адбылося. Магчыма, гэта адбылося лягчэй, таму што астатніх не зарэгістравалі, але нашай задачай было не тое, каб Святлана там у выніку аб'яднання была галоўнай, а тое, каб быў адзіны кандыдат, урэшце рэшт. Хто б там быў, мы памаглі абмяркоўваць. Але мы абмеркавалі шмат чаго, што трэба рабіць. Ну, а далей каманда Бабарыкі ўжо, калі пасля рэгістрацыі ўсё пачалося, взяла шмат чаго на сябе, таму што яны былі моцна падрыхтаваныя. Вось. І гэта вялікая іх заслуга ў тым, што уся эта выбарчая кампанія прайшла вельмі добра. Тым не менш, тое, што адбылося да выбараў, вось гэтыя чэргі, каб паставіць подпісы. Я сам стаяў у чарзе, каб за Святлану паставіць подпіс больш за 2 гадзіны. І там у гэтых чэргах былі такія людзі цудоўныя. Гэта ўжо паказвала, што змены непазбежныя, што Лукашенко прайграў ужо, і ён не можа гэтыя выбары выйграць. І тое, што Беларусь ужо змянілася, і яна проста павінна пайсці далей, і трэба зрабіць усё, каб гэта было магчыма. Вось гэта было відавочна для мяне. І що ж цікаво, до вас звертається чоловік, який не має аніякого досвіду, аніякого рейтингу, аніякого бекграунду, аніякого розуміння наогул. І ви погоджаєтеся стати, ну, у яким ви статусі працювали ось літом зі Світланою? Я не думав про статус. Дорадцем, ну, фактично дорадцем. Ви могли укласти у її все, що завгодно. Усі слови, усі посили і так далі. Ви у гэтому бачили все ж таки некое обнуление магчымасцяў і зноў надзею убачили? Ці вы просто поверили у яе потенциал? Тут больше вашего, ці больше яе ўсё ж таки? Ну, маё там таксама было, але я хочу сказаць, што нельга укласці у вусны Святланы тое, у што яна не верыць, чаго яна не разумее. Вось гэта вельмі важная рыса, якую адразу адчуў. Таму у яе ёсць прынцыпы, магчыма, штосьці яна ў палітыцы да гэтай пары не ведае, але ўжо зараз яна зусім іншы чалавек, чым была тады, у палітычным сэнсе. І, ў прынцыпе, той жа самы чалавек, што яна была тады, прынцыповы, з пачуццём справядлівасці, з пачуццём адказнасці. Вось гэта галоўнае, што ў ёй ёсць. Яна чалавек, які прадстаўляе народ. І вось я казаў, што я ў 89-м годзе гаварыў тое, што думаў, і тое, што ацанілі людзі. Яны гэтага таксама хацелі. Зараз тая самая сітуацыя. Святлана разумее, што думаюць людзі. Святлана ведае, як гэтыя людзі жывуць. І Сергей Ціхановскі якраз паказвае, як жывуць простыя людзі. І ў Святланы ўжо быў рэйтынг не ў тым сэнсе, што яе асабісты рэйтынг, але рэйтынг такі, што вось такі чалавек быў патрэбен. Не той, які 30 год у палітыцы, не той, які вельмі шмат разумее, шмат ведае, а той, які з'яўляецца голасам людзей. Вось такі чалавек Святлана. Можно сказать, что вы придумали Тихановскую как политика? Нет. То есть у яе уже были задатки все ж таки? Конечно. Конечно. Я не придумал Тихановскую как политика, потому что у политика есть шмат якасцяў, якія яму патрэбны. І вось у некаторых палітыкаў няма тых якасцяў, якія ёсць у Святланы, але якія просто неабходныя, каб дзяржава нармальна развівалася. Вось палітык, які бачыць толькі сябе у палітыцы, гэта той палітык, які можа завесці ў багну. А Святлана сябе ў палітыцы да гэтага часу бачыць. І я думаю, што яна бачыць сябе ў палітыцы толькі як адказную асобу, якая прадстаўляе чыесьці інтарэсы. А ў гэтым сэнс палітыкі. Не барацьба за ўладу, а прадстаўленне і абарона інтарэсаў. Вось гэтаму мы вучым у нашай школе палітычных даследаванняў.
Таму што той палітык, які лічыць, што галоўная барацьба за ўладу ніколі не будзе мець падтрымкі, таму што гэта толькі яго асабісты інтарэс. І астатнім не важна, ці той будзе, ці гэты. Але вось калі хтосьці сапраўды думае пра людзей, прадстаўляе іх інтарэсы, нясе за гэта адказнасць, вось ён варты падтрымкі. Вось гэтыя чэргі, гэтыя шматтысячныя там ізноў мітынгі, стадыёны, сустрэчы. Вы злавілі вось гэты рок-н-рольны кураж ізноў так. у гэты час? То есть... Так. Гэта я памятаю з тых часоў, калі я выступаў на сцэне, і з тых часоў, калі я выступаў на мітынгах. Таму што калі ёсць пачуццё яднання і агульнай энергіі, гэта нічым не заменіш. Дык што рок-н-рол атрымліваецца жывы, так? Так. І ён заўжды атрымліваецца побач з вамі па жыцці. Са мной так. Традыцыйна хочу запытацца, як у кожнага госця, якому я задаю гэта пытанне пры канцы тэлебудкі, як далей жыць беларусам і што ім рабіць? Ваша парада. Беларусам варта памятаць пра тое пачуццё ўласнай годнасці, якое зараз вельмі яскрава яны праявілі, і пра тое пачуццё адказнасці за лёс сваёй краіны, якое яны таксама праявілі. А калі гэта будзе, то будзе ўсё астатняе. Будзе і шчасце, будзе дабрабыт, калі мы будзем гаспадарамі на сваёй зямлі, а не будзем дазваляць камусьці лічыць сябе нашым гаспадаром. Супер, дзякую вялікі за размову. Раблю падарункі гасцям, такая вось прыемнасць нейкая атрымліваю ад гэтага. І вось думаў, што падараваць вам, я вось выбраў такой падарунак. Deep Purple рок, класічны альбом, вініл. Гэта калісьці магло быць толькі марай. Рэмастеринг свежий, там, 2017 года, здаецца. Ну і жадаю вам, каб драйв у вашым жыцці не сканчаўся ніколі, і каб урэшце мы перамаглі. Дзякуй шчыра. Пакажыце на камеру. Мой любимый гурт, альбом 70-го года, які стаў рэвалюцыяй проста. Вось гэты гурт разам з Led Zeppelin, Black Sabbath, яны якраз заснавалі і хард-рок, і хэві-метал. Урэшце, гэта вось такая быццам бы цяжкая музыка, але яна вельмі энергічная. Ну, заўжды актуальна, так. І мы, як зараз, Into the Fire, ёсць такая песня, мы якраз вось трапілі ў гэтай агоні. Я думаю, што мы з яго выйдзем з перамогай. Супер, запрашаем на сцэну. Дякуй. Можа, гэта проста хвароба, мне спаць не дае па начах. Я страціў розум і як самагубца з усмешкай лезу на дах. Сярод агіды, гвалту і тлуму я сапраўды як вар'ят. І вось я адыходжу прэч без развітання і не вярнуся назад. Сонца ў вочы, ветер у твар. Бяжы, бяжы, хлопец. Сонца ў вочы, ветер у твар. Бяжы, бяжы, хлопец.